Сына и Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши молимся и просим Божьей ласки, опеки Матери Божией и слуги Божьего отца Фабияна. Просим выздоровления для пятигодового Ростислава Куляша, який знаходится в реанимации, даров Духа Святого для лекарів. Хочу помолиться так само сегодня подчас этой святой мши за померлую Лилию Яусейчик. Нехай Бог одарит ее вечным благодарством и померлого Геннадия. Просим Бога за наши грехи, чтобы мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодаруня небесный, Боже мой, всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся, Боже нашой, что Ты в литости и милосердности наибольш проявляешь свою всемогутность. Спосылай нам завсёды Твою ласку, каб мы, проздосконалое христианское житье на земле, досягнули обетованного счастья в небе, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Встайте.
Читання книги пророка Ізхіеля. Так каже Пан: ви кажете, несправедливий шлях Пана. Цяпер паслухай, доме Ізраїля, гэта мой шлях несправедливый, ці несправедливы хутчэй шляхі вашыя. Калі справедливы адварочваецца ад справядлівасці сваёй і чыніць беззаконне і памірае, то за гэтае беззаконне, якое чыніў, і памірае. Калі грэшнік адвернецца ад граху свайго, які чыніў, і будзе здзяйсняць правасуддзе і справядлівасць, ён захавае жывой душу сваю. Ён пабачыў і адвярнуўся ад усіх беззаконняў сваіх, якія чыніў. Таму жыць будзе і не памрэ. Это Слово Божие. Узгадай пра міласерднасць сваю, Пане. Узгадай пра міласерднасць сваю, Пане. Дай спазнаць твои дороги, Пане, і навучи мяне стежкам твоим. Веди мяне ў правде твоёй і навучи, бо ты Бог збавлення майго. На Тебе спадзяюся кожны дзень. Узгадай пра міласерднасць сваю, Пане. Узгадай пра міласерднасць сваю, Пане, і пра ласку сваю, бо яны спрадвеку. Грахоў маладосці маёй і злачынствах маіх не ўспамінай. Дзеля вялікай дабрыні тваёй. Узгадай пра міласерднасць сваю, Пане. Пан добры і справядлівы, таму паказвай грэшнікам шлях. І ён кіруе прыніжанымі ў справядлівасці і навучае пакорных шляхам сваім. Узгадай пра міласерднасць сваю, Пане. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янаў. Браты, калі ёсць які заклік у Христе, калі ёсць якое падбадзёрванне любові, калі ёсць якая лучнасць духа, калі ёсць якое сардэчнае спачуванне, то дапоўніце радасць маю, каб вы думалі тое самае, мелі тую самую любоў, былі аднадушнымі і аднадумцамі. Нічога не рабіце дзеля разладу ці дзеля пустой пахвальбы, але ў пакоры лічыце адзін аднаго вышэйшым за сябе. Не клапаціцеся кожны толькі пра сваё, але і пра іншых. Няхай вашыя думкі будуць такімі, як у Хрысце Езусе. Езус Христус, будучы ў постаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богам, але выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей, і з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя панад усялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае калене стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Христус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, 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 алілюя,
Пан з вами. З Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводле Матвія. Хвала Тобі, Пане. У той час Єсус сказав першосвятарам і старейшинам народу: «Як вам здається, у одного чоловіка були два сини. Прийшовши до першого, він сказав: «Сине, іди і працюй сьогодні у винограднику». Але той сказав: «Не хочу». А після, опам'ятавшися, пішов. Тоді він підійшов до другого і сказав те саме. Той же сказав отказ: «Уже йду, господару». І не пішов. Котрий з двох виконав волю батьки? Кажуть йому: перший. Тоді Єсус сказав їм: «Справді кажу вам, що митники і розпусниці напереді вас ідуть у володарство Божие. Бо прийшов до вас Ян шляхом справедливості, і ви не повірили йому, а митники і розпусниці повірили йому. Ви ж, убачивши, опам'яталися після. Ви ж, убачивши, не опам'яталися після, як повірити йому». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Катя, коли ласка, дорогі брати і сестри, завершаючи цикл ось тих таких розважань про другу Божую заповідь, може, з наступної п'ятниці, хоч завтра буде перша субота, перша неділя місяця, але з наступної п'ятниці ми будемо присвятити наші розважання третій Божої заповіді, яка вельми важна для кожного з нас. Але глянемо ще на другу заповідь: «Не уживай ім'я Божого надаремно». Jeszcze задумаемся над гэтай заповедзю. Сёння Евангелие такое, не толькі Евангелие заўсёды, як я кажу, цікавае, але Евангелие, калі чалавек карыстаецца правам голасу свайго, калі чалавек абяцае нешта рабіць і не робіць, і чалавек, калі бывае часамі абяцае, але потом, опамятаўшыся, зробіць, напэўна, мы бачым, што і такі чалавек не вызывае давер'я асаблівага, дарагія браты і сёстры, бо паглядзіце, трэба, у чалавек кажа: «Не пайду», і пашоў. Чалавек іншы, гаспадар, як бачым, шукае больш іншых людзей, заклапочаны да той ці іншай сітуацыі. Ужываць імя Божае таксама гэта вельмі важна. Вось тут, у гэтым выпадку, як нам гэта правільна зразумець, што нам Езус хоча сказаць у гэтым урыўку евангелічным. Калі мы нешта абяцаем, стараемся выконваць, дарагія браты і сёстры. Так Бог разумее, што мы істота недасканалая і можам, асабліва калі гэта трэба выконваць добровольно. У человека есть великая спокуса не робить. Великая спокуса. Коли человек под примусом робить нечто, под примусом, ось, наприклад, іде на працу, він ведає, що як він не пойде на працу, його виганють з праці. І він ведає, як він не пойде на працу, там нечто зробиться такое велике, і він буде покараний за гэта. Ну і чоловік тоді старається виконувати, што падпісаў, бо падпісваецца таксама умова, дзе ясна абгаворваюцца тыя ці іншыя сітуацыі, і чалавек пад прымусам ідзе і выконвае тое, што як бы забавязаўся. Але тут Христос заўсёды дае такое, бо нашы адносіны з Богам не пад прымусам. Нашы адносіны з Богам заўсёды добравольна. І калі мы нешта абяцаем Богу добровольно, то мы абяцаем гэта ўсё самых сябе. То есть мы добровольно хочам зрабіць тое, а не іншае, хочам зрабіць так, як кажа наша вера. Добровольно, дарагія браты і сёстры. І тут вельмі лічыцца, і гэта вельмі лічыцца, много лічыцца, тому што ось добровольная ситуація дапамагае чалавеку паказаць, якім ён на самой справе ёсць гэты чалавек, дарагія браты і сёстры.
Поэтому, калі мы нешта вымаўляем у адносінах да Бога, вымаўляем добровольна в адносінах да Бога, стараемся заўсёды выконваць, і на гэтым будзе палягаць нашая вера. Бачыць, Айцец Нябесны бачыць учынкі вашыя, якія ў тайне. Вось гэта, тут спаўняецца гэты ўрывак евангелічны. Вашыя учынкі, якія ёсць у тайны. Айцец Нябесны бачыць і аддасць вам, паблагаславіць вам. Напэўна, вось гэтыя адносіны да Бога, адносіны да тых абяцанняў, якія мы даём, гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры. Але таксама тут прабачэнне ідзе. Прабачэнне, бо калі прыходзіць Христос і размаўляе з фарысеямі і кніжнікамі, ён таксама паказвае моц міласэрнага Бога. Моц Бога заключаецца ў тым, што чалавек навяртаецца, навяртанне. Навяртанне што значыць? Што калі чалавек нават і разумеў, можа, да канца не зразумеў тую ці іншую справу, якую павінен зрабіць, але апамятаўся і зрабіў гэта, Бог прабачае чалавеку. Сённяшняе Евангелие і першае чытанне якраз нас схіляюць да гэтага. Кажа пан да прарока: «Несправядлівы шлях пана цяпер слухай, дом Ізраіля, гэта мой шлях несправядлівы, ці несправядлівыя хутчэй шляхі вашыя. Калі справядлівы адварочаецца справядлівасці сваёй, чыніць беззаконне і памірае, то за гэтыя беззаконні, якія чыніў, памірае. То за гэтыя беззаконні, якія чыніў, памірае». Поэтому верность, якая павінна трымаць до конца. Верность да спаткання з Богом на суде. Калі грэшнік адвернецца ад граху свайго, які чыніў, і будзе здзейсняць правасуддзе і справядлівасць, ён захавае жывой душу сваю. Ён пабачыў і адвярнуўся ад усіх беззаконняў сваіх, якія чыніў, таму жыць будзе і не памрэ. Паглядзіце, тут крыецца адказ на Евангелие, крыецца адказ усёй нашай веры, усім нашым паводзінам, усёй нашай штодзённасці. Крыецца вялікі адказ нас да Божай міласэрнасці. То есть кожны дзень чалавек можа пакаяцца за сваё зло, што ўчыніў, за свае грахі. І кожны дзень яму будуць прабачаны. Прабач нам, Пане, грахі нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. Сколькі разоў мы павінны прабачаць, сколькі разоў мы маем магчымасць прасіць прабачэння. Бачым, што адказ Езуса Хрыста безліч разоў мы прабачаем і безліч разоў мы просім прабачэння. Калі чалавек просіць прабачэння, заўсёды прабачае Пан Бог яму ўсе яго правіны. Поэтому, дарагія браты і сёстры, няхай сённяшняе Евангелие, якое мы будзем старацца на працягу гэтага тыдня разважаць, на якім будзем весці нашыя малітвы, няхай дапаможа нам глыбей і лепей зразумець і Божую справядлівасць, але таксама і веліч Божага міласэрдзя. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога,
Богу, які закликає нас до навертання, каб обновить и умацовать нашу веру, узнесем наши покорные молитвы. Молимся за святы костел, каб ён быў сапраўднай сям'ёй дзяцей Божых. Тебе просим. Молимся за нунцыяў, каб іх апостольская дзейнасць дапамагала як мясцоваму, так і паўсюднаму касцёлу. Тебе просим. Молимся об спакоі ва ўсім свеце, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові. Тебе просим. Молимся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары жылі ў братняй любові і згодзе. Тебе просим. Молимся за людзей, якія павінны прыняць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Тебе просим. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвяраў, якіх патрабуе ад нас вера ў Езуса Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Бога Всемогутного, просим Божьей опеки, Божьей ласки, опеки Мати Божией и молитва. Просим про заступництво слуги нашего, Божьего Отца Фабияна, о выздоровлении для Ростислава. Нехай так само Дух Святий освячає лекарів, які лечать його. Тебе просим. Молимся о Божьем володарстве для Лилии Явсеевичек, для Геннадия. Тебе просим. Молюся и прошу Пана Бога супокой на землі, особливо супокой на землі українській. Худшейшее спинення війни Тебе просим. Прошу Бога за всіх несправедливо осуджених, особливо кого мы несправедливо осуждаем нашими думками, словами, нашими поводинами. Нехай Христос Пан допоможе нам зрозуміти наші помилки, а так само дасть сили, моц витривати тим людям, кого осуждають. Тебе просим. За всіх ахвірадавців будівництва нашого костьола, за померлим, нехай Пан Бог благослови, Пан Бог одарить радостю життя вічного, а с живим благословляю у штоденності, у їх праці. Тебе просим. Боже, вислухай наші молитви, учені, каб ми, живучи на землі, імкнулися до вічних коштовностей, і у Тебе шукали допомогу праз Христа, Пана нашого. Кожний день подай мені сили, пісні славлю Його, бо со мною Його милость, і Он мой спасає, кручу з ним, Бог моя сила, я не один. Кожний день подай мені сили, пісні славлю Його, бо со мною Його милость, і Он мой спасає, кручу з ним, Бог моя сила, я не один. Кожний день подай мені сили, пісні славлю Його, бо со мною Його милость, і Он мой спасся, я кручу з ним, Бог моя сила, я не один. Молитесь, брати і сестри, каб мою і вашу і ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Милосердный Боже, прими нашу ахвяру и учини, как праз яе открылася для нас криниця усялякого благословления. Раз Христа Пана нашого. Амен. Ага
Пан з вами. И с духом Твоим. Гору серці. Возносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. Заправди годного это и справедливо, слушно и збагавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий, Ойча всемогутний, вечный Божа, Ты в своей милосердности так полюбил свет, что спаслал нам як откупителя своего Сына. И Он стал подобным до нас во всем опроча греху. Каб Ты мог любить у нас тое, что полюбил у Своим Сыне. Враз Его послухмяность, Ты вернул нам дары Своего и ласки, якие мы стратили праз грешную непослухмяность. Тому за анёлами с усими святыми мы прославляем Тебе, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна повышениях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, осанна повышениях. Соправди, Божа, Ты святый, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоции Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно сбираешь народ свой, каба до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего те дары, які ми принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Ісуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, коли был выдадзены, узяў хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламаў и раздаваў своим вучням, кажучи: «Бярыце и ешьце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечері узяв келих і подяку Тебе складаючи, благословив і подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крови маёй нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будзе пролита дзеля отпущения грехов. Гэта чиніце на мою память». Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престолу хвалы. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, а так само Его чудовное воскресение у неба ушестя, и чекаючи другого престя, с подякою складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру,
Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его, як вяру, якой Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить с нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв Найсвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пани, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, с усіми біскупами, всім духовенством и всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай с собою всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто в ласке Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое. Где мы сподяемся быть разом с ними, завсюди радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого одорваєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала празусе, веки вечные. Памятаючи избавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, я допоможи нам у милосердности Твоей. Каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до широка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего володарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою, супокой с Тобою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся
ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний до вечеру Ягоною. Пані, я не вартий, об ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіла Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амин. По этим познали мы любовь, что Иисус отдал за нас свое життя, и мы повинны отдать життя за братов. Каштуйте і глядіть, який добрий Пан. Каштуйте і глядіть, який добрий Пан. Благословлять буду Пана во всі часи. Паном буде гонориться душа моя, хвала Його завсюди на моїх вуснах. Нехай чують гета покорния, і нехай веселяться. Каштуйте і глядіть, який добрий Пан. Каштуйте і глядіть, який добрий Пан. Узвеличивай со мною Пана, будем возвышать имя Его раса. Я шукав Пана, і Он почув мені, і від усіх погрозів визволив мені. Каштуйте і глядіть, який добрий Пан. Каштуйте і глядіть, який добрий Пан. Гляньте на Його і просвітлітеся, і твари ваші не спознають сорому. Ось нещасний покликав, і Пан Його вислухав, і урятував Його від усіх ягодних бідах. Каштуйте і глядіть, який добрий Пан. Каштуйте і глядіть, який добрий Пан. Молимся. Всемогутный Боже, нехай найсвятейший сакрамент обновить нашу душу и тело, как мы могли стать спадкоємцями хвали Христа, з яким разом терпим, обвящаючи смерть Ягоную, як і живей володарить на веки вечные. Амен. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні.
Завтра 1 числа початок кастрычніка. Это значит месяц ружанцовы. Завтрашняга дня начинается, але так само завтра первая неделя у нас есть процессия, то есть мы молимся выставление на Святейшего Сакраменту, ружанчик и процессия. Ружанчик и процессия завтра. То есть будем завсёды молиться ружанчик после имши на 11 годин, а на остальных, уже кто жадає перед имшою, там, яку неделю. А в будний день так само после ружанец завсёды буде после святой имши. Агульный ружанец буде. Вечером буде з выставлениями, раніцей буде просто ружанец без выставления. Понедельник у 19, а вторник у 9, у середу 19, четверг 19, святая имша, пятница 9 и суббота 19. Будет святая имша, але уже после этой недели будет святая имша трошечки ранее. Это только эту неделю будет 19, этот тыдень, а там пойдет уже на будний день 18. Так, поглядим, может, да, вот зробим 18 ружанец перед имшою, выставление, а потом имша зразу, так вот поглядим тут еще. Але на гэтым тыдні все буде ось так, як я прочитав, бо на гэтым тыдні тут трошечки певные будут перемены, и у нас, и нас это трохи може дотыкнуть, але поглядим. Поэтому на этом тыдні это то вот так. У нас у понедельник успомин святых анёлов-ахоўнікаў, у середу 4 числа успомин святого Францішка Асійскага, у 5 числа у четверг успомин святой Фаустыны Ковальской, чему у нас есть реликвии святой Фаустыны, они, правда, со свержня пока перевезены, мы потом их вернем, але пока у нас есть реликвии святой Фаустыны, можно будет ушановать у гэты день, это 5 числа, святая Фаустына, мы все добрые наведаем, самая знаменитая святая во всем свете, что тычить образа Иисуса Милосердного. У субботу успомин на святейшей Панны Марии Ружанцовой. Ружанцовой. Поэтому это для нас уже будет 2 года, как мы Фабиана нашли как раз. 6 вечером на субботу мы молились, поэтому для нас это такой день особливый вот эти дни. И мы дякуем Пану Богу за те ласки, которые Он на нас посылает. Просим и молимся про заступництво отца Фабиана, как выпросил каждому из нас потребные ласки у житті, а перш за все ласка збавлення. Коли мы будем идти за этой ласки, все ласки будут потребные. Але от этой ласки отходим, еще толку не будет ничего. У житті это 100%. Я дякую щиро за ваші ахвяравання на будівництво костьола. Ну, що ми робимо, як я вже сказав, потихонечку поки займаємося, до конца доробливаем браму звоницу, где старый костел. Потихоньку собираем сродки и працы ведем, працы проектные ведем про новый алтарь. Собираем сродки, как оплатить реставрацию образа. Потихонечку это все так, кроплю за кроплей. И оплачиваем бягучие все справы, которые связаны з этой брамой звоницей. А трохи йде завжди йде так доволі круглая сума, виходить з этого, хочеш не хочеш. Ось, так само і у Свержні трохи нічто робимо, зробили, ви зараз провели, каб і мікрофони працювали, і там далі будемо робити, але вже це пізніше. Ось це такі об'яви. У нас є у кіоску календарь. Календари есть у киоску.
календары, можна набываць календары. Таксама у малітоўніку і чынаш, да, а што яшчэ хацеў сказаць, забыўся. Ну ладно, трэба запісваць. Нешта памяць адбівае. Вось гэта такія самыя асноўныя аб'явы. Няхай Пан Бог благаслаўляе. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Я забыл сказать про выпоминки. Выпоминки можно подавать у киоска, как записывать на листопад месяц. Помолимся про заступництво отца Фабияна. Боже, Ты прославляешь життєвий шлях вибраних слугов Твоих, які побожним євангельським життям и отданным служением поширались род братов и сестер познания имя Твоего святого, повещаючи Слово Твое, уделяючи святые сахраменты. Одари лаской и хвали алтара слугу Твоего отца Фабияна, заступника Стовпецкого, який своей опекой допомагає нам зразуметь знаки володарства небесного на земле, обороняя нас и нашу отчину от нападков злого духа. Праз Христа Пана нашего. Амин. Хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому, как была спрад веку, теперь и заусёды, и на веки вечные. Амин.